Гадзіннік, шкатулка, курыльная трубка з выявай чорціка, чырвоная свечка і насупраць малюнак Кастуся Каліноўскага. Усё гэта рэканструкцыя працоўнага месца вядомага беларускага пісьменніка Уладзіміра Караткевіча. Чалавека, які пакінуў нам у спадчыну выдатны ўзор сучаснай беларускай літаратуры. Яркі сплаў прыгожай мовы, гістарычных сюжэтаў, тонкіх дэтэктыўных ліній. Яго гістарычны раман «Каласы пад сярпом тваім» уваходзіць у топ-10 самых істотных кніг беларускіх пісьменнікаў. Выстава прысвечана самому знакаваму твору беларускай літаратуры 20-го стагоддзя, а можа і увогуле ўсёй беларускай літаратуры. Так склалася, што Караткевіч, напэўна, самы таленавіты, любімы пісьменнік, а гэты твор ён прысвечаны падзеям, якія мелі вялікае значэнне ў гісторыі Беларусі. Паўстанне, якое стала асноўным такім водападзелам 19 стагоддзя і, трэба сказаць, хаця яно пацярпела паражэнне, менавіта ў выніку гэтага паўстання, у прынцыпе, і нарадзілася беларуская нацыя. Тэмы кахання, радзімы і гістарычнага лёсу Уладзімір Караткевіч ставіць перад чытачамі самыя розныя пытанні і праблемы. Пісьменнік змог намаляваць поўную карціну жыцця Беларусі тых часоў так, як ён яе бачыць і разумее. Дарэчы, яшчэ адна важная ідэя рамана – гармонія ва ўсім і пастаяннае абнаўленне. На выставе можна пабачыць першае выданне самых першых глаў рамана, а таксама паглядзець на рукапісы і нават малюнкі самого пісьменніка. Выстава будзе працаваць амаль усё лета, да 26 жніўня. Нездарма мы поставили яе на целое лето, бо мы хотим показать не толькі беларусам, але і, напрыклад, нашим бліжэйшым суседзям, якіх летом у нас заўсёды вельмі шмат, расіянам, што беларуская літаратура может быць цікава не толькі у нацыянальным асяродку, але і таксама для наших суседзяў, бо нават у вітрыне можна пабачыць «Калосье под серпом тваім», роман перакладзены у тым ліку і на беларускую мову, і расказвае ён пра тыя часы, калі беларускія землі ўваходзілі ў склад расійскай імперіі, а значит, гэта наша агульная гісторыя. Дадзеная выстава – сумесны праект Нацыянальнага гісторыка-культурнага музея-запаведніка і Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры. Вікторыя Клемянцёнак, Сергей Пальцаў, Вектор ТВ.